Вось гэты водар квітнеючага красавіцкага саду не перадаць. Стаіць халаднаватае начное надвор'е, таму насякомых яшчэ амаль што няма. І па гэтаму квітнеюць сады чыстенькія, блакітнае неба. А ўдалечыні млын любанскіх. Кожнае дрэва дурыць радасць таго, што яно прачнулася, радасць жыцця. Паглядзіце, якая дзіўная форма ў дрэва. Галлё ажно долу апускаецца белае. Зараз я падыду і ў водар акунуся. Млын ва ўладаннях любанскіх быў пабудаваны ў 1901 годзе. За ім відаць там маленькі серпік месяца. Млын быў вадзяны, ён на свіслачы. А я стаю на ўзгорку на месцы былога амфітэатру. Вось такая ў мяне атрымалася трылогія ў апошніх каротенькіх відэа пра любанскіх і іх уладанні.